Вітаю спадарства, у эфіры аб'ектыў, з вами зноўку Ярослаў Сцешык. І вось якія галоўныя навіны прынёс гэты дзень. План по штрафах. Помры, але выканай. Конечно, это нарушение, вопиющее нарушение закона, обязывать сотрудников милиции, обязывать специально ловить граждан, составлять и привлекать их к ответственности. Но это превышение власти. Хто можа выжыць у міліцэйскай сістэме? Омск Карбон супраць актывістаў. Люди готовы отстаивать свое здоровье, свою жизнь и право дышать чистым воздухом. Чым абярнуўся выкід сажы каля Магілёва? Засакрэчаная радыяцыя. Никакой угрозы там нет, и никакого повышения фона там тоже не существует. Куды паляцелі ізатопы з любімай ракеты Пуціна? Затрымаў і аштрафаваў грамадзянаў менш, чымся напісалі ў плане, пойдзеш на вуліцу. Былы аўтаінспектар судзіцца з працадаўцам за перапрацоўкі і загады выконваць абсурдныя паказнікі. Навошта ДАІ прымушае інспектараў зарабляць грошы і ці робіць гэта дарожны рух больш бяспечным, высвятляў Александр Папко. Прэмію за перапрацоўку не дамо, выходных таксама і ўвогуле стойка пераносіць усе цяжкасці і нягоды, звязаныя са службою. Так начальство отказало на скарги милицианта Михаила Хацкевича. У начальства разговор короткий, любимая их фраза: ты давал присягу и ты сюда пришел служить, или ты пришел здесь отдыхать, просить компенсации, просить выходные. Па 3 выходныя штомесяц былы работнік Менскай ДАІ праводзіў на працы, каб выканаць зацверджаны начальствам план адносна штрафаў. Адных толькі п'яных кіроўцаў ён павінен быў злавіць не менш за 16. Не выканаеш плану, будешь наганяць у наступным месяцы. Моя цель – продемонстрировать действующим сотрудникам органов внутренних дел, что бояться вести диалог с руководством не стоит, что необходимо требовать и бороться за свои права, которые нарушаются очень серьезным образом. З міліцыі Михаил звольніўся 2 гады таму. Грошы за звыштэрміновую працу з галоўнага ўправлення ўнутраных справаў Менскага гарвыканкаму ён спаганяе праз суд. Это обращение сотрудников Кричевского РОВД. Михаил Хацкевич не першы міліцыянт, які скардзіцца на планы ў раскрыцці парушэнняў. Сыходзіць з працы без выпісанай нормы штрафаў за хуліганства і распіванне алкаголю забаранялі ў крычаўскім РАУС. Пра гэта пазалетась заявілі падпалкоўнік Ігор Вусік і лейтенант Андрей Шашкоў. Конечно, это нарушение, вопиющее нарушение закона, обязывать сотрудников милиции, обязывать специально ловить граждан, составлять и привлекать их к ответственности. Но это превышение власти вообще-то, это уголовная ответственность. Пасля звароту да журналістаў крычаўскіх міліцыянтаў, якія заявілі пра паборы ды планы штрафаў, звольнілі. Завтра, если уволится бывший сотрудник налоговой, он может то же самое подтвердить, что налоговая тоже, пожарников тоже заставляет. Это вся коррумпированная система, это коррупция. То есть умышленно делать белорусов 4 миллиона административных правонарушителей. Ну, это, наверное, просто высший пилотаж власти современной. Ну, так пополнение бюджета. Сёння ў беларускі бюджэт заклалі амаль у 10 разоў больш падступленняў ад штрафаў, чым дзесяцігоддзя таму. Калі адмяніць тыя планы, якія даводзяцца чыноўнікам, міліцыянтам, настаўнікам па зарабленні непасрэдна грошай, то у кароткатэрміновай перспектыве на нейкую долю знізяцца паступленні ў бюджэт. Але калі, дзякуючы гэтаму, яны пачнуць больш якасна выконваць сваю працу непасрэдна чыноўнікаў, то ад гэтага будзе лепш бізнесу. І не толькі бізнесу. У людзей складваецца ўражанне, што работнікаў праваахоўных органаў цікавіць не жыццё чалавека, а лічбы і рэйтынгі, заявіў на сённяшняй нарадзе з міліцыянтамі і следчымі Александр Лукашенко. Атрымліваецца, планаваю сістэмай абурыўся той чалавек, які яе стварыў. Александр Папко, Белсад. Следчыя ціснулі на суддзяў падчас працэсу ў справе Андрэя Галавача, галоўнага інжынера Менскага заводу колавых цягачоў. Пра гэта сёння паведаміў старшыня Вярхоўнага суда Валянцін Сукала. Нагодаю для заявы стала нарада Лукашэнкі з сілавікамі, дзе кіраўнік дзяржавы запатрабаваў выконваць прэзумпцыю невінаватасці і здзівіўся, што падчас крымінальных справаў ідуць фальсіфікацыі. Галоўнага інжынера МЗКЦ затрымалі 4 гады таму па абвінавачанні ў хабарніцтве. За гэты час суд 2 разы яго апраўдваў, але на свабоду мужчына трапіў толькі сёлета ў ліпені.
І ў працяг тэмы сілавікоў. Абласны суд Гомля пастанавіў пакінуць магчымасць пражываць на тэрыторыі Беларусі Сергею Рэшчыку. Аддзяленне ўнутраных справаў Хойніцкага раёну патрабавала выслаць грамадзяніна Расіі на максімальны тэрмін – 10 гадоў. Хоць у Рэшчыка ў Хойніках жонка і двое непаўнагадовых дзяцей. Падставою для пагрозы дэпартацыі стала парушэнне правілаў дарожнага руху, хаця Сергей своечасова аплаціў усе штрафы. Областной суд вынес положительное решение и дал мне возможность на исправление и на дальнейшее проживание в Республике Беларусь. Развязанне сітуацыі ў выпадку Сергея Рэшчыка хутчэй выключэнне, адзначае праваабаронца. На практыцы замежных грамадзянаў высылаюць з Беларусі, часта не прымаючы да ўвагі інтарэсы іхных сем'яў. Нават за адно правапарушэнне, якое пасягае на грамадскі парадак, той ці іншы замежны грамадзянін можа быць высланы з краіны. То бок адзін раз памыліўся і яго могуць за гэта выслаць з краіны на 10 год. Мы кажам, што гэта непрапарцыйнае ўмяшальніцтва в прыватнае жыццё таго ці іншага грамадзяніна. Судовая калегія збіралася двойчы перад тым, каб прыняць канчатковае рашэнне ў справе Сергея Рэшчыка. Раней рашэнне аб высылцы падтрымаў мясцовы райаддзел міліцыі і суд Хойніцкага раёну. Ужо 4 расійскія маніторынгавыя станцыі, якія ўваходзяць у міжнародную сетку назірання за радыяцыйным фонам, перасталі перадаваць інфармацыю пасля выбуху на вайсковым палігоне каля расійскага Северадзвінску 8 жніўня. Улады спасылаюцца на праблемы з сувяззю, а прэс-сакратар Пуціна называе паведамленні пра радыеактыўную хмару абсурдам і раіць верыць заявам прэзідэнта. З 13 жніўня не паступае інфармацыя пра радыеактыўны фон са станцыяў на Чукотцы ды Алтай. Расійскі бок тлумачыць гэта так. Неабходна мець на ўвазе, што перадаванне звестак са станцыяў нацыянальнага сегменту міжнароднай сістэмы маніторынгу для любой краіны ёсць выключна добраахвотнаю справай. Радиоактивные вещества попали в окружающую среду. Мы знаем, что официальные лица врали. Сначала говорили, что там только короткоживущие вышли, потом говорили только инертные газы. Все это неправда. Правду нам не сказали. Мапа радыяфону, якую апублікаваў у Твітары выканаўчы сакратар арганізацыі ў справе дамовы пра ўсёабдымную забарону ядравых выпрабаванняў Ласіна Зербо, сведчыць пра тое, што воблака за 10 дзён ахапіла значную частку Расіі, Украіны, Манголіі. Цалкам накрыла некалькі краінаў Цэнтральнай Азіі, скіраваўшыся да Аравійскага мора. Хорошо известная история после Чернобыля, что малые дозы радиации, особенно при внутреннем облучении, когда люди вдыхают радионуклиды, они оседают на легких, это крайне опасно. Паводле шэрагу расійскіх экспертаў, сітуацыя з выбухам на палігоне каля Северадзвінску ўсё больш нагадвае чарнобыльскую трагедыю. Спачатку ў Крамлі маўчаць пра здарэнне і толькі калі за мяжою Расіі рэгіструюць рэзкае змяненне радыяцыйнага фону, паведамляюць пра выбух. Никакой угрозы там нет, и никакого повышения фона там тоже не существует. Туда направлены были эксперты, в том числе независимые эксперты, которые контролируют сейчас ситуацию. Во всяком случае, я эти доклады получаю доклады от наших экспертов, и военных экспертов, и гражданских. Мы серьезных изменений там не видим. Адразу пасля здарэння на палігоне у Северадзвінску Разгідрамет зафіксаваў перавышэнне дозы гама-выпраменьванняў да 16 разоў. Дасюль афіцыйна не агучылі прычыну выбуху. Міністэрства абароны Расіі не раскрывае інфармацыі, а Росатом сцвярджае, што гэта вынік працаў з рэактыўнай устаноўкаю. Ігар Віняўскі, Ян Вярбіцкі, Белсат. Нашыя сталыя гледачы добра памятаюць гісторыю пра выкід сажы з расійскага заводу «Омск-Карбон», пабудаванага каля Магілёва, у 40 разоў вышэй за норму. У лістападзе жыхары вёскі Вейна паведамлялі пра чорны снег, а кіраўніцтва прадпрыемства казала, што ўсё ў парадку. Мясцовыя актывісты працягваюць змагацца за чыстае паветра. Ірына Дарфійчук. Супрацьстаянне ў Магілёве працягваецца. Ініцыятыва «За здаровы Магілёў» падвяла вынікі змагання супраць прадпрыемстваў, што забруджваюць навакольнае асяроддзе. Проблемами вообще экологии мы начали заниматься нашей инициативой, начиная с ноября месяца, когда случился выброс сажи на территории Вейна и Новоселок с Омск-Карбона, когда было обнаружено превышение предельно допустимой концентрации в 40 раз. Менавіта да Омск-Карбону, прадпрыемства, што будзе выпускаць тэхнічны вуглярод, у экалагічных актывістаў найбольш прэтэнзіяў. Завод яшчэ не адкрыўся, а ўжо забрудзіў наваколле.
На данный момент мы добились отказа в увеличении мощности производства Омскарбона, но я считаю, что это достаточно успеха. Это также сигнал другим предприятиям о том, что общественность все-таки сейчас не настолько бессловесная, то есть люди готовы отстаивать свое здоровье, свою жизнь и право дышать чистым воздухом. У Омскарбоне лічаць прэтэнзіі магілёўцаў беспадстаўнымі. Афіцыйны сайт Омскарбон Груп паведамляе, прадпрыемства скіравала скаргу ў Генеральную пракуратуру на дзеянні актывістаў, адзначыўшы, што ў двукосцях эколагі выкарыстоўваюць інфармацыю, якая не адпавядае рэчаіснасці. Каждый защищается, значит, по-своему. Кто-то защищается тем, что создает новые очистные сооружения, сокращает выбросы. Ну, а легче всего это начать, скажем, нападать. Прыйшлі прадстаўнікі Омскарбону і на прэс-канферэнцыю ініцыятывы за здоровый Могилев. Я думаю, что мы наладим контакт, предоставим всю необходимую информацию, чтобы развеять негатив о нашей компании в целом. Жыхары Могилева ў гэтым супрацьстаянні пераважна на баку актывістаў. Не стоит, и травить людей непонятно чем, то есть, просто для того, чтобы заработать денег. Насколько я слышу, это очень хороший коммерческий проект. Но если он действительно сильно опасен, нужна определенная комиссия, чтобы они выявили и определили, опасен он или нет. Конечно, я за активистов, потому что я против такого градообразующего предприятия у нас в Могилеве. Актывісты падкрэсліваюць, што праблему забруджвання навакольнага асяроддзя ў Могилеве трэба развязваць комплексна. Если в свободной экономической зоне Могилев около 20 промышленных предприятий химических, то каждый из них выбрасывает в атмосферу, и никто не считает общее количество загрязняющих веществ, которые отравят жителей города. Таму актывісты падалі ў Міністэрства прыроды і аховы навакольнага асяроддзя праект для стварэння адмысловай грамадскай камісіі ў пытаннях экалогіі, якая сачыла б за працаю патэнцыйна небяспечных прадпрыемстваў. Общественность, а именно та, которая проживает рядом с предприятием, в 5-километровой зоне, которая каждый день дышит этим воздухом, их не купишь деньгами, потому что они тратят на, свое собственное здоровье. Кіраўніцтва Омскарбону ў сваю чаргу плануе чарговы прэс-тур па прадпрыемстве, на які запрасіла і экалагічных актывістаў. Мы проведем вас по нашей площадке, покажем. Ірына Дарафейчук, Белсат. Замест грошай сапсаванае малако і смятана. Паводле тэлеграм-каналу «Нехта» гэткую прадукцыю і частку заробкаў сваім працаўнікам можа выплаціць кіраўніцтва Глыбоцкага малочна-кансервавага камбінату. Інфармацыю пацвердзілі і крыніцы Белсату. Але, як упэўніліся нашы журналісты, далёка не ўсе ведаюць пра такое новаўвядзенне. Нет, почему испорчены? Нормальные, хорошие продукции. Везде такое, все нормально. Не знаю, дойду узнаю. Правда есть такой, но я не знаю конкретно. Это вообще что? Хотеть можно все, но пока что ничего не сделали. Ананімныя крыніцы сцвярджаюць, на камбінаце выпусцілі партыю сапсаванай прадукцыі. За яе выраб кіраўніцтва не панесла адказнасці, страты вырашылі пакрыць за кошт працаўнікоў. Гэткім чынам да студзеня з заробкаў працаўнікоў заводу на выдачу малака і смятаны плануюць вылічваць па 30 рублёў, пры сярэднім заробку 400 рублёў. Мусілі расці зялёныя дрэўцы, а стаяць сухія слупы з пажоўклым лісцем. Амаль чвэрць саджанцаў, якімі азелянілі Гомельшчыну яшчэ ўвосень, не прыжыліся. Што здарылася? Чаму камунальныя службы не здолелі захаваць дрэвы жывымі? Разбіралася Юлія Лабанова. Больш за 70 тысячаў маладых дрэўцаў высадзілі сёлета ўвесну ў гарадах і паселішчах Гомельшчыны. Аднак да канца лета не дажылі амаль 19 тысяч саджанцаў. Мясцовыя жыхары бачаць прычыну ў нядбайнасці камунальнікаў. Пройдите по аллее, все сухие деревья. Жара была, наверное, никто не поливал, все посохло. Никто не ухаживает за ними. Они посадили, утолкнули, на этом все, забыли. За целое лето, может, один раз полили или 2 раза полили. Если хорошо полить, оно примется. За теми домами тоже посадили. И люди поливают, выходят с ведрами и поливают. Там хорошенькие деревья. А здесь не знаю. Месцы веснавых пасадак дрэваў абследавалі эколагі і працаўнікі пракуратуры, аднак відавочных парушэнняў не знайшлі. Віной магла стацца як кепская карэнная сістэма саджанцаў, гэтак і засушлівае надвор'е. Люди, которые выполняют эту работу, они должны были как-то более внимательно, добросовестнее относиться к этой работе. В основном это засушливое лето, мы так считаем.
Надаць увагу азеляненні гарадоў у год малой радзімы пастанавіў асабіста кіраўнік краіны. У выніку ўрад выпрацаваў план азелянення. 40% саджанцаў, нарматыў для агульнагарадской тэрыторыі, 30 для мікрараёнаў. Сёлетнія даручэнні мясцовыя ўлады выканалі, аднак ці распрацавалі праект далейшага нагляду. Даведацца ў аддзеле землеўпарадкавання гомельскага аблвыканкаму цягам дня нам не ўдалося. Некаторыя парушэнні між тым адзначае эколог Владимир Коузелев. Встречались вот с такой проблемой, что садим, а там оказывается насыпанные грунты, которые со строительными отходами. Естественно, там трудно будет приниматься растениям. Вот поэтому все это сказывается в комплексе и влияет на такой большой процент, который не принимаются саженцы. Між тым, паводле Владимира Коузелева, каб грунт утрымліваў вільгаць і дрэва добра прыжылося, перад пасадкаю неабходна было падрыхтаваць адмысловую падушку, пракласці гліну ўнізе ямы. Ці выканаюць гэтае патрабаванне наступным разам, пабачым падчас запланаванага азелянення ўжо ўвосень. Юлія Лабанова, Белсат. Гэтая ноч у Беларусі была непагодная, з навальніцамі, залевамі і моцным ветрам. У Берасцейскай і Менскай вобласцях месцамі былі перабоі з электрычнасцю. На Гарадзеншчыне выпаў буйны град. У Віцебскай вобласці ветрам паламала дрэвы. Ёсць нават выпадкі сарваных дахаў. Вось як выглядала глыбокая пасля неспакойнай ночы. Без каментара. Як папярэджвае Белгідрамет, на паўночным захадзе Беларусі заўтра чакаюць навальніцы. Месцамі з залевамі са шквалістым ветрам да 20 метраў за секунду. І будзе горача. Таму захоўвайце спакой і асцярожнасць, ды глядзіце Белсат. Сустрэнемся заўтра о 21 гадзіне.